Ксения Аўчарэнка і Іоанна Косік. Добры вечар, шаноўныя спадарыні, вельмі рады вас усіх тут бачыць. І першае пытанне: раскажыце, калі ласка, пра ваш гурт, як ён паўстаў, якая ягоная таксама ідэя, што вы выконваеце. Спадарня Ольга, калі ласка. Дзесьці 1,5 гады таму сабралося некалькі дзяўчат тут, у Варшаве, якія любяць і хочуць спяваць. На пачатку мы спявалі на акцыях, нас з'ядночылі песні пратэсту. Напрыклад, у першы год, не, першы марш у Варшаве з гадавіны выбараў у Беларусі мы пачыналі песняй «Пагоня», адкрывалі яго. І дзесьці праз некалькі месяцаў у нас з'явілася жаданне зарганізаваць штосьці з палякамі. І так мы зарганізавалі «Дзяды» тут, у Варшаве. Гэта было польска-беларускае творчае спатканне, там былі польска-беларускія танцоры, мастакі, мясцовыя актывісты. Таксама мы, як «Ясакара», супрацоўнічалі з польскім гуртом «Стара спеўка», і мы ў цягу аднаго месяца мелі разам рэпетыцыі, рэпетавалі, і мы арганізавалі музычную частку гэтага мерапрыемства. А пазней нам якась заўсёды хацелася, каб у нас было у гурце хтосьці з іншай культуры, таму што мы заўсёды цікавіліся іншай культурай, польскай, украінскай. І летом нам пашанцавала, у нас з'явілася польская удзельніца, і зараз мы уже польска-беларускі гурт «Ясакара». Спадарня Йоанна, скажыце, калі ласка, а чаму вы далучыліся да беларускага гурта, вось, да беларускіх спеваў? Przepraszam, będę mówić po polsku. Ten zespół jest polsko-białoruski. Śpiewamy zarówno po białorusku, jak i po polsku. Ja dołączyłam, ponieważ po pierwsze zawsze śpiewałam, skończyłam szkołę muzyczną w klasie wokalu i szukałam dla siebie miejsca, żeby pośpiewać, i poznałam właśnie przez naszą wspólną znajomą dziewczyny. A jednocześnie zainteresowała mnie bardzo ta idea integracji, naszej słowiańskiej integracji i integracji pomiędzy naszymi narodami tutaj w Warszawie. Спадарня Іванна, вось перакладу коротка для нашых гледачоў, кажа пра тое, што гэта таксама гурт можна назваць польска-беларускім, бо і польскія спевы таксама дзяўчаты выконваюць. І спадарня Іванна здаўна вучылася таксама спяваць і вось шукала сябе і знайшла вось такі гурт, і цікавіла такая інтэграцыя, таксама славянская інтэграцыя міжкультурная. Спадарня Ксенія, вось яшчэ вельмі коротка, караценькае пытанне: «Ясакара», што гэта азначае, чаму так назвалі гурт? Калі гурт толькі стварыўся, мы шукалі нейкае слово, якое бы аб'яднала славянскія мовы, якое гучала бы нават амаль аднолькава у украінскай мове, у беларускай, нават у польскай. І тады мы знайшлі такое слово «ясакар». Гэта нават была мянушка паэта беларускага вядомага Дзмітрука Бядулі. Калі ён падпісваў свае вершы, ён падпісваўся словом «ясакар». І мы вырашылі, што гэта нам падыходзіць, но так как мы гурт дзявоцкі, то мы стварылі такі Прыстаўка, фемінітыў. Фемінітывы цяпер увогуле вельмі модныя, шаноўная спадарня. Я хацеў бы таксама запрасіць вас да спеву, каб вы парадавалі нашых гледачоў, а я на момант тады трошкі схаваюся. Светлы дзень абавязкова прыйдзе, ты яго чакай, мір наступіць ва ўсім свеце, вольным будзе і наш край. І на вольнай той планеце разам станем ты і я, бо усе яе мы дзеці, усе народы як сям'я. А часы выпрабаванняў мы не станем забываць. Будзем памятаць памылкі і герояў. Дзякуй вялікі, выдатны спеў. Гэта ж «Ода радасці», пакладзеная на музыку Людвігам ван Бетховеном, дарэчы, афіцыйны гімн Еўрапейскага звязу. Але словы, відаць, адаптаваны пад беларускую рэальнасць, спадарыня Александра, так разумею. Так, словы напісаў наш сябра Бурштынавы гай спецыяльна для нашага заспоў. Ну, вось напрыканцы таксама ведаем, што набліжаюцца каляда, неўзабаве ўжо можна будзе вітацца «Хрыстос нарадзіўся». Спадарства, на сёння я ўжо пакіну студыю Белсад, з вами быў Вітаў Ціўчык, і зноў хацеў бы перадаць слова шаноўным спадарням, якія завіталі да нас. Калі ласка, нешта такое каляднае папросім на гэты вечар. Зорка Бэтлеемска над зямлёю сяе, радасную вестку людзям абвяшчае. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Промень ласкі Божай на зямлю праліўся, каб табе даць шчасце, Збаўца нарадзіўся. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Стань жа, не спазніся, прывітаць дзіцятка, да жыцця ачніся, Беларусе, братка. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца.